Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы пазнаёмімся з творам Івана Пташнікава «Алені». Як толькі пераехалі ў Бярэзавец, Ірка ўбачыла, што на дварэ восень, а ў вёсцы яе яшчэ не відаць. Бярэзавец кіламетра паўтара ад вёскі ля ракі Бярэзаўкі, што цячэ лугам і ўпадае недалёка за ліпнікамі ў Вілію. У Бярэзаўцы пачынаецца пушча, Палік. Тут яны жылі да вайны. Ірка помніць, пасля пераехалі ў вёску. Бацька ў Іркі быў ляснік, і жылі яны ў лесе. Ірчын бацька яшчэ вартаваў і карміў зімою ласёў і аленяў у запаведніку, які быў недалёка ад Бярэзаўца за высокім берагам. Ірка любіла лес. І калі пасля вайны яны зноў пераехалі жыць у Бярэзавец, Ірка была рада. У вайну з Бярэзаўца разбегліся алені і ласі. Бацька казаў, што яны пайшлі Віліяй далёка, аж у аўгустоўскія лясы, дзе не было гэтулькі партызанскіх лагераў і блакад. Дзе яны, тыя аўгустоўскія лясы? У Бярэзаўцы ў вайну немцы спалілі іхнюю хату. Астаўся толькі хлеў, які быў недакончаны, без страхі, і не ўзяўся гарэць. З яго цяпер Ірчын бацька склаў хату, нават з 4 вокнамі. Вокны ён прывёз у вайну з заставы, якая была на высокім беразе ля Віліі, і схаваў у хляве. Заставу тады ўсе разбіралі, немцы ж усё адно спаляць. Цэлыя ў хляве асталіся толькі 2 акны. З іх, перарэзаўшы папалам, зрабілі 4. І не зусім каб малыя. Ірка праз акно бачыць увесь луг ля Бярэзаўца і нават далёкія старыя вольхі, ля якіх рака паварочвае да Віліі. Там яна глыбокая, і ў ёй рабыя шчупакі. Ірка любіла восень. Можа, таму, што ў Бярэзаўцы тады было ціха-ціха. Цішыня плыла недзе адтуль, з Паліка, з пушчы, плыла ракою, гэткай жа ціхай, як і сам Бярэзавец. Рака ніколі не разлівалася і не стагнала. Вясной, у час паводкі, у ёй толькі падымалася вышэй цёмная вада. Увосень у Бярэзаўцы рака мялела, і рана жаўцелі бярозы, раслі на балоце. Жаўцелі заўсёды знізу, паволі, не так, як вольхі, якія чакаюць першых марозаў, тады чарнеюць і асыпаюцца за адну ноч. Цішыня стаяла ўсюды, і ля хаты, і на пасецы, і на балоце. З вёскі сюды не далятае ніводнага гуку. Затое тут жыло сваё рэха, дзень і ноч, зіму і лета, асабліва ўвосень. Гэ-гэй! Так заўсёды гукаў Ірчын тата, калі адыходзіўся ад дома. Так гукала і Ірка. Яе дражніў тады Бярэзавец. Рэха плыло на Палік, на вёску, а над вячоркам яно вярталася назад. Зноў дражнілася і плыло далёка-далёка, толькі цішэй. Адкуль жа яму набрацца сілы? Ірка ж малая яшчэ, ёй толькі пайшоў 12. Мала што яна рослая, падцягнулася за вайну, затое тонкая. І крычаць яна мусіць добра не ўмее. Неяк ціхенька і дзярката, і заўсёды тады папярхаецца, бо дзярэ ў горле. Вось каб крыкнуў тата, тады прэха вярталася ў Бярэзавец не адзін раз. Але тата ніколі блізка ля хаты не крычаў і не даваў Ірцы, каб не палохала аленяў. І так за вайну, якія асталіся, нацярпеліся страху, чалавека сталі баяцца. Увосень у Бярэзавец злятаюцца сарокі і сіваваронкі. Сарок Ірка не любіла. Яны злодзеі і стракочуць без аддухі, лезуць на двор укарыцца да парасяці. Хоць тады яны і варожаць на госця, як кажа маці. Нехта ж выдумаў, Сарок дык ты хоць ты палкай гані.
а гасцей з той пары, як пераехалі ў Бярэзавец, ні разу не было. Увосень, калі стаіць пагода, шапацяць пад нагамі мох і трава сівец, гараць сіняватыя хвойкі верасу на пасецы. Верас высокі, што трава ў лучках. Па ім паўзаюць мурашкі, вялікія, з крыльцамі, і лётаюць пчолы. Сядзе пчолка на верасовую галінку, калышацца, пасля нахіне яе аж да самай зямлі, абдыме ножкамі, перагнецца ўся, адтапырыць крыльцы і лезе з галоўкай у маленькую кветачку. Пасля застыне, не кранецца, як памерла, п'е. З балота ад ракі прылятаюць вялізныя зялёныя стракозы, лапочуць над верасамі сваім доўгім бліскучым крыллям, але пчолы іх не баяцца. Ірка любіць пчолак. Яны збіраюць мёд, а позні мёд – зелле. На пасецы яшчэ зялёная трава і мох, але пастарэлі ўжо грыбы, лісіцы, пабялелі, пачалі сохнуць. Затое ў Бярэзаўцы маладыя баравікі, бурыя, цвёрдзенькія і круглыя, як хто іх высеяў у адну ноч. У вайну тут гарэў лес, а яны любяць гарэлае. Маладыя жаўтаватыя апенькі і варушкі абляпілі пні. Іх няшмат, не іхняя яшчэ пара. Далей пад лагі ў бярэзніку чырвоныя падасінавікі і белыя чашчавікі. Маладзенькія, на тоўстым корані і з тоненькай галоўкай, зусім як напарстак на пальцы. На грыбах слімакі-смаўжы. Яны, Ірка вычытала, сеюць грыбы. Смаўжоў няма толькі на мухаморах. Ды і на ліха тыя сеяць, атруту. Яны і самі вунь аж на двор залезлі. Ля ганка і ля студні пясок рыюць, так растуць. Але дзе мухаморы, там і казлякі. На пясчанай горцы за хатай іх не злічыш. Казлякоў надта не бяруць. Не бяруць і сыраех. Яны пазапразрасталіся на зямлі, як рэшаты. З бярозамі растуць вольха, асіна і маленькія дубкі. Ім тут сыра, і яны дробныя. У жоўтым бярозавым лісці чырванеюць рабіны і спеюць каліны. Іх у Бярэзаўцы шмат. Іх, калі балота ляжа аблогай пад снегам, доўга яшчэ будуць кляваць сарокі і гілі. Але цяпер рабіны горкія, і гілі іх не чапаюць. Яны дзяўбуць сасновыя шышкі. На моху, на грыбах-рудзяках панацярошана сухога насення. Ёсць яшчэ познія маліны, але пачырванела ўжо мядзведжае вушка і пачалі чарнець ажыны. На ажынніку калючкі і павуцінне, і ягады яшчэ не выспелі. Найсмачнейшыя цяпер брусніцы, як вінныя яблыкі, не раўня ім маліны. Ірка ўмее збіраць брусніцы. Яны на пасецы растуць шышкамі, як бабок на балоце. Сасмаргнеш шышку – поўная жменя, а ляпнёў іх, як хто ўзяў да рассыпаў з кошыка. У імшарах на кубі змеі і журавіны. Пахаваліся ў мох. Ірка не так ужо і баіцца змей, але журавіны яшчэ толькі пачалі ружавець. Па іх пазней яна пойдзе з мамай, калі ўжо асыплецца бярэзнік і пойдзе на ўвесь дзень аж туды, дзе старыя вольхі, узяўшы мех. Увечары падыдзе тата. Адны не дадуць рады прынесці. Журавіны цяжкія, як бульба. Калі ў Бярэзаўцы стане ціха-ціха, Ірка чуе тады, як высока ў небе, за маленькімі воблачкамі грукае рэактыўны самалёт. За ім ззаду цягнецца белая дарожка. Такія самалёты над Бярэзаўцам сталі лётаць нядаўна. Ірка чуе яшчэ, як за высокім берагам гудуць машыны. Там леспрамгасаўцы згруджаюць лес. Ірцы хочацца на высокі бераг.
Яна там яшчэ не была, але ж мама паслала яе з кошыкам па бабок, парасяці. Ды і таты няма дома ад раніцы. Сышоў у пушчу да сваіх ласёў, а ў каго адпросішся? Мама яе ніколі не пускае. Ірка чуе, як шастае сухая трава ля ракі, як нехта пляскае там на ўвесь рот. Дзікі. Яны прыходзяць з пушчы аж сюды ў бабок. Шваргочуць у траве дзікія качкі. Недзе над галавой дзяцел дзяўбе сухую без верху сасну. Яна аж звініць у цішы. Ля яго цінькаюць сініцы. Пырхаюць з сучка на сучок, на ляту ловяць пыл і кавалачкі кары. Да імшар падкралася ліса, падняла рыжы хвост і нюхае мох. Чуе мышэй. Пасля, падняўшы хвост, схавалася ў папараці, пачула, як Ірка ішла, і зноў стала ціха-ціха. Сонца вярнула на захад, у небе застылі ружовыя хмары, і на пасеку з балота прынесла халадок. Загуў над галавою жук, ткнуўся ў шчаку і ўпаў на мох пад ногі. І тады Ірка пачула, як за двума чырвонымі ад смалы карчамі мыле лапамі вушы заяц. Пачула, а тады ўгледзела яго, шэрага-шэрага. Нацёршы вушы, ён пакруціў мордачкай і паскакаў на горку. «Зайчо! Мылася нанач, во зайчо!» Ірка глядзела, як устае ля пня прымяты мох, як поўзаюць па чырвоных карчах жукі-разакі і мурашкі, хаваючыся ў паточаных дзірках. Мяне, мусіць, пачула. Угледзеўшы раптам аленяў, Ірка выпусціла з рук кошык. Мусіць, спалохалася, аленяў яна ніколі не бачыла. Яны ішлі якраз на яе і грукалі нагамі па карэнні. Іх было 4, і ішлі яны адзін за адным. Пярэдні быў сівы і ў чорныя латы. Вялікі і прыгожы, ён дыбаў, задзёршы галаву. Рогі ў яго ляжалі аж на спіне, як загнуты абруч для вялікага кошыка. За ім ішла бязрогая, мусіць, аленіха, азіраючыся на сваіх, такіх жа бязрогіх цялят. Яны кіраваліся да ракі і не баяліся Іркі. Толькі калі пабліжылі, зафыркалі насамі і хутка схаваліся ў бярэзніку. «Гэ-гэй!» – пачула Ірка, як крычыць тата, прыйшоў ужо з высокага берага і, мусіць, шукае яе. Вечарэла. У тым баку, дзе вёска заходзіла сонца, і, здавалася, загарэўся лес. Над ракой, дзе старыя вольхі, засінеў туман, як дымок. Над пасекай нізка праляцелі дзікія качкі. Цяжкія, ледзь неслі сябе, падаліся ў далёкі кут бярэзаўца, дзе пачынала цямнець. «Гэ-гэй!» – неслася па лесе рэха. Ірка прыклала да шчакі далонь, як рабіў яе тата, і закрычала: «Гэ-гэй! Іду!» Высокі бераг – застава, і туды да вайны не пускалі. Ды Ірка была тады малая, не дайшла б, да заставы далей, чым да вёскі. Тут самае высокае месца. Стаіш, як узлезшы на хату, на страху. Недзе ўнізе ў кустах глыбокая рака. За ёй лог, дзе рудыя стаі, а далей поле, жоўтае на сонцы, аж блішчыць. На ім жнуць жанчыны ў белых хустках і зносяць у кучкі снапы. Некалі там, за ракой, жыла Ксеня, Ірчына цётка, і перад вайной прыходзіла да іх. Ксеню забілі немцы. На небе ні хмурынкі, сонца пячэ, як летам. Па маладым сосніку на пасецы плыве на белых нітках, як на павуціне, насенне высокай чырвонай травы рабінкі, што расце ля пнёў. Пахне сасной, зямлёй і мокрай глінай. Гэта з колішняга пажарышча. Цяпер на месцы, дзе некалі была вялікая будыніна, парос густы сасняк. Ён вышэйшы за той, што на пасецы,
вышэй за Ірку. Прыгожыя лозы ля ракі ўвосень. Яны чырвоныя, зялёныя, бурыя, жоўтыя, аж блішчаць на сонцы і цягнуцца лугам далёка-далёка, пакуль не хаваецца за лесам рака. Ірцы хочацца ісці і ісці туды, дзе схаваліся лозы, дзе ў далёкай сінечы лясы, яшчэ большыя, чым у іхнім бярэзаўцы, дзе зусім невядомы свет. І тады яна ўздыхае, папраўляе свае доўгія і тоўстыя чорныя косы, што распляліся на грудзях, выцірае з ілба пот, горача як, і расшпільвае раскошную матчыну старую кофту. Як хочацца паплыць туды, дзе палік, ракою. Не, Ірка не хоча плыць ракою. Яна хоча ісці дзень і ноч, і ўсё лесам. Яна пойдзе туды некалі з татам. На высокі бераг вядзе пясчаная дарога цераз усю пасеку. На дарозе сляды ад леспрамгасаўскіх машын. Яны яшчэ ўчора вазілі на бераг лес, цяпер іх не чуваць. Сёння Ірка, калі ішла на бераг, бачыла на пяску вялікія воўчыя сляды. Воўк перайшоў дарогу. Ваўкоў Ірка, можа, і баіцца, але ж днём воўк не стаіць на адным месцы. На беразе за дарогай вялікія шліхты бярвення. Адтуль, калі павее вецер, пахне свежай смалой, як ад падсочкі. Гэтулькі выразалі, пасека недзе адна асталася. Ірка шкадуе лес і не любіць ні леспрамгасаўцаў з піламі, ні іхніх машын з прычэпамі. Першага выбуху яна не пачула. Пасека неяк застагнала сухім рэхам, загрымела і запыліла, схаваўшы з вачэй дарогу. Ірка ўся сціснулася, прыпала аж да зямлі і пабегла, нічога не бачачы. Ёй раптам успомнілася, як яны ў блакаду з татам беглі так з вёскі узлессем па пасецы, дзе былі бульбяныя ямы, а ўсюды рваліся міны. Такі ж ад іх сухі трэск і выбухі, такі ж дым і пыл. Тады яны з татам ледзь праскочылі. Тады у таты на руках забіла маленькую Верачку, яе сястру. Яна бегла і бегла цяпер па карчах і пяску, не чуючы пад сабою ног, закрываючы вочы, бо па твары секла нечым калючым, мусіць жвірам, і ад дыму аж блажыла. Выбухі сціхлі раптоўна, як і пачаліся. Стала зноў ціха-ціха, як заўсёды ў бярэзаўцу. Ірка тады апусцілася на халодны свежы пясок ля неглыбокай ямкі і выцерла вочы. Яны калоліся, мусіць, ад пылу і поту. Суха было на языку. Здурнела. Ірка пачала страсаць пясок з кофты. Гэта ж леспрамгасаўцы. Карчы дзяруць. «Адбой, прахор! Перакурым!» пачула яна і баялася паказацца на вочы мужчынам, што ўдваіх, сагнуўшыся, падымалі з дарогі сякеры і торбачкі. Хаця б не сказалі тату. Заб'е. Трава на пасецы была ўсыпана белым пяском. Валялася тоненькае карэнне ад маладых сасонак, бо яго хто надзёр на кошыкі. Ірка ўгледзела толькі цяпер каля сябе ямы, як адмін, і велізарныя, чырвоныя, пашчапаныя сасновыя карчы, што ляжалі на пасецы ля дарогі, як замораныя ў плузе быкі. Ірка ўскочыла з зямлі і пабегла са снячком да дарогі. Калі і ўбачаць мужчыны, не пазнаюць. Яна бегла, не аглядаючыся, па разоры ля дарогі, бегла доўга і пачала задыхацца. Тады спынілася, каб перавесці дух, і ёй здалося, што за ёю нехта бяжыць. Яна пусцілася зноў і, азірнуўшыся ўжо аж на дарозе, ля лужка, дзе драбнеў лес, і ад расцяробу пачынаўся бярэзнік, які вёў на балота ў бярэзавец, убачыла, што ззаду бягуць алені. Бягуць з пасекі, аж 4. Пярэдні быў з рагамі абручамі, закінутымі на плечы і ў плямах. Заднія 3 беглі за ім,
збіўшыся ў кучку. Ірка спынілася. Сталі і яны. Дыхалі часта-часта, бакі ў іх хадзілі хадуном. Пазналі. Ірка хацела выставіць руку, але пярэдні ў чорныя латы адскочыў раптам назад, спалохаўшыся. Тады яна саступіла ім з дарогі, і яны, не зварочваючы, пабеглі ў Бярэзавец. Больш Ірка не бачыла сваіх аленяў аж да зімы. У Бярэзаўцы на балоце вымерзла вада. Лёд пабялеў, патрэскаўся, асыпаўся, і яго выдзьмуў вецер. Чорная трава палегла на груду, высохла і шасцела пад нагамі, як сена. Стала рака. Вада пад тонкім лёдам была чыстая, і праз яе свіцелася жоўтае глеістае дно. Лес стаяў заінелы, пусты і халодны, як парожняя пуня. Пабялеў, насупіўся, трашчаў, яго даймаў мароз. Каркалі ўдзень над ракою вароны і стукалі без аддухі па дрэве дзятлы. Грэліся. Мароз узяўся і пёк, не адпускаючы. Зіма пачалася ранняя. Днём ярка свяціла нізкае чырвонае сонца, і аднекуль з чыстага неба сыпаўся іней. Ночы стаялі месячныя, ядраныя. Была поўня. Зоркі дрыжалі і мітусіліся, падалі густа на лес, як іскры з кроміна на страху, калі гарыць сажа. Ноччу вылі ваўкі, але далёка-далёка, на самым паліку, было чуваць, як у вёсцы рыпелі вароты і ляскаталі на грудах калёсы. Там не спалі. У небе гулі самалёты. Успаміналася тады, як некалі па начах партызаны палілі агні і пераймалі парашуты. Зніклі з Бярэзаўца звяры, падаліся ў пушчу. Там цяплей. Аднойчы з ночы ўсхадзіўся вецер. Ірка чула, як ён стагнаў у комені. Яна спала на печы, стукаў у вокны, шастаў па шыбах, як хто вадзіў калючай саломай. Шумеў лес, трашчалі сосны. Здавалася, нехта бегаў па гары. Ірка не спала. Раніцай яе не хацелі пускаць у школу, мяцеліца. І двор, і дарога, і лес — усё было занесена белым снегам. Ад яго балела ў вачах. Ірка дастала з гары самаробныя лыжы. Іх зрабіў у вёсцы тата. Яна на іх бегала лепш за ўсіх. Школа ў вёсцы недалёка. А хіба Ірка збаіцца мяцеліцы? У яе цёплая чорная матчына хустка, старая фуфайка, на нагах буркі, пашытыя з суконак, на бурках бахілы, склееныя з гумы, і слізкія. Кнігі Ірка носіць у пафарбаванай чорнай торбачцы. Яе можна перакінуць цераз плячо, калі едзеш на лыжах. Раніцай у школу трэба выязджаць зацемна. Затое вечарам Ірка прыязджала дамоў, калі яшчэ відна. Урокі Ірка робіць хутка. Пайшла ў 3 клас, а за вайну ж пасталела. Магла б пайсці ў 4. Ды ў вёсцы 4 няма. Трэба ісці аж у Камена, гэта за 5 вёрст. Ірка магла б туды ездзіць на лыжах, але адну не пусціла мама. А на лета з вёскі пойдуць яшчэ дзеці. Пасля урокаў Ірка дома карміла парася, але яго на тым тыдні прадалі. Нават буракоў усіх не скармілі. Ляжаць кошыкі сатры ў парозе пад ложкам. Сабе вараць. Парасяці няма чым карміць. У саміх вунь колькі той бульбы з буракамі. Бацька за парася прывёз з базару жыта. Жыта сушылі, панясуць у вёску малоць у жорны. На вячэру будуць варыць толькі зацірку. Тата гаворыць, што яму не пашанцавала. Думаў, што купяць цялушку на зіму, нават стажок сена назапасіў. Але ж да цялушкі і ўвосень, і цяпер на базары было не падступіцца. Тата яшчэ думаў, што яму можа ўдасца забіць ваўка. За шкуру добра плацяць і даюць прэмію. Але ж і ваўкі, як на ліха, сышлі з Бярэзаўца. Тата за восень падстрэліў толькі 2 зайцоў. Мяса патроху клалі ў булён, калі варылі на полудзень. Які з таты паляўнічы? У яго нават сабакі няма. Або якога тата не думаў карміць.
А дзе дастанеш добрага? Хацеў прывезці раз з раёна, дык жа трэба было аддаць увесь стажок сена. Ліха з ім, з такім сабакам. А сена хай стаіць. Прадасца пад вясну, не прападзе. Пасля урокаў Ірка цяпер хадзіла глядзець, ці цэлы стажок. Бо бацька заўважыў раз, што стажок знізу аб'елі, відаць, алені, і абгарадзіў яго. Толькі алені ўсё адно даставалі сена. Ірка бачыла іх сляды. Сёння Ірка не адразу пабегла на балота, падалася на пасеку. Там яна ставіла петлі на зайцоў. Колькі яна накруціла іх і навязала, і ўсё попусту, ніводнага не злавіла. Дурныя зайцы. Ірка злуе, і цяпер іх ужо зусім не шкадуе. Яна з імі яшчэ справіцца. Вось толькі петлі апусціць ніжэй і зробіць большае. Дурное зайчо. І сена яму ў пятлю паклала, а не зачапіла ж. Касое. Не бачыць зусім. Касое і дурное. Ірка хукае ў пальцы, якія мерзнуць нават у рукавіцах. Ну і мароз, нос адкусіць. Яна пачынае церці свой маленькі чырвоны ад холаду носік. І ў хаце надта не нагрэешся цяпер. Мама, як толькі выпаліць печ, адразу закладае юшку. А ў хаце тады чадна, і ў Іркі баліць галава. Толькі ж маму ніяк не ўпросіш. Палілі цэлы дзень, а цяпер неба будзем грэць. Што? Агонь сіні ў пячурцы. Ліха з ім. Учадзіць баішся? На двор пайшла, праветрыся. Марш на двор. Мама ніколі не слухала Іркі. Пачынала цямнець, неба стало густое, чорнае. На ноч браўся мароз, і пад нагамі скрыпеў снег, прасіўся, аж рэха ішло па лесе. Да стажка яна не хацела ісці. Чаго? Хто яго днём мог крануць? Каму трэба, прыйдзе ноччу. А ноччу ні Ірка, ні тата да стажка не пойдуць. Ночы цяпер з вечара цёмныя, хоць вока выкалі. І цямнеецца хутка. Агонь ужо ў хаце запалілі, мігціць праз ельнік. Яна спынілася, але ёй доўга здавалася, што снег усё скрыпіць пад нагамі. Тады яна услухалася, нехта далёка ў лесе стукаў сякерай, і недзе рыпеў снег. Мусіць, тата хадзіў сам да стажка. Яна хацела крыкнуць, але перадумала. Можа, усё ёй здаецца? Пасля адышлася далей на балота і пачула, што ля стажка шастае сена. Недзе з таго боку, ад пушчы. Яна адышлася яшчэ далей на балота і тады ўгледзела аленяў. Здалёку яны былі ўсе чорныя і маленькія. Яна пазнала іх і пабегла да стажка. Верхняя жэрдка была скінутая, а яны стаялі, уткнуўшыся галовамі ў стажок, як цяляты карове пад вымя. Пачуўшы яе, адскочылі, пасталі. Трое. Чацвёрты быў яшчэ ля стажка, стаяў, паклаўшы рогі на спіну. Ён быў увесь у чорныя латкі. Іх яшчэ можна было разгледзець. Яны. Яе алені. Ірка падышла да самага стажка. Рагаты тады паволі вылез з загарадкі і не ўцякаў. Стаялі і другія. Ірка падышла блізка-блізка да яго. Ён кратаў вушамі, выцягнуў да яе шыю і адставіў нагу. З храпу яго ішла пара, і яны былі белыя-белыя, заінелі. Холадна яму. Ірцы стала яго шкада. Шкада і тых маленькіх, што стаялі, прытуліўшыся адзін да аднаго воддаль. Яна выцягнула руку. Рагаты панюхаў рукавіцу, лізнуў языком. Тады яна дастала з кішэні акрайчык купленага ў магазине хлеба. Яго сёння прынёс тата. І падала рагатаму. Ён панюхаў яшчэ раз руку, лізнуў цёплым языком за палец, а хлеба не зачапіў. «Цяля, цяля!» – паклікала тады Ірка. «Дурненькі, гэта ж хлеб!» І другі раз хлеба ён не зачапіў. Тады яна, выставіўшы руку, пайшла да тых, што былі воддаль, але тыя крутнуліся і, падняўшы снег, панесліся па балоце. Рагаты дагнаў іх.
Ирка поправила ў стозе сена и подняла на калкі жертку. «Гэй!» – кричаў тата на ўвесь лес. Яна яму нічога не сказала. Назаўтра алені зноў прыйшлі да стога. Ирка кормила рогатага буракамі, які ўзяла з сабой з гаршчка з-пад прыпечка. Рогаты браў бурак з рукі вялікімі адтапыранымі губамі і жвакаў, не адкрываючы рот. Галава ў яго была зусім малая, вочы сівыя, мутныя, поўсць блішчала, гладкая-гладкая, бо яе прычасаў хто. Грудзі ў яго усе аб'янелі, відаць, дыхаў на іх. Ирка аж здзівілася была, як гэта такія вялікія рогі могуць быць на малой галаве. Рогаты ад яе ўжо зусім не ўцякаў. Яна гладзіла яго па гарбатым носе, па халодных рагах, нават па шыі. Ён стаяў і слухаў. Алені назаўтра ў прыцемку зноў былі на балоце. Аднойчы Ирку не пусцілі да стажка. «Вучы урокі!» – крыкнуў на яе тата. Ніколі з ім такога не было. Ирка ўсё роўна вырвалася вечарам на балота, але аленяў не застала. Калі яна вярнулася ў хату, угледзела, як маці ў парозе ў вялікіх новых драўляных начоўках накрывала засланкай кішкі, закасаўшы аж за локці рукавы. Ирка здзівілася, як парася ўсё роўна закалолі. У печы ярка гарэлі смалякі, і на прыпечку стаяла патэльня. За сталом сядзелі яе тата і Язэп з вёскі, рыжы і злосны мужчына. «Неблагія галавіны, Андрэй!» – ківаў ён сваёй вялікай галавой. «Каб жа веданне, што ўдача, прыхапілі б чаго прамачыць. У вёсцы ёсць. Нясі, баба, з прыпечка, тут астыне». Угледзеўшы Ирку, ён змоўк, але тата махнуў рукой, і Язэп паклікаў Ирку да стала, даў відэльцы. «Садзіся з намі і ты, маладая гаспадыня. У такім разе я табе, Андрэй, скажу», – кракнуў ён тату за плячо. «Усіх за стол». Тата маўчаў. Ирка вунь як хацела есці. На стале была вараная бульба, яе пасыпалі на абрус, і ў патэльні мяса пахла на ўсю хату. Ирка ніяк не магла даўмецца, пра што гаварылі. Думала ўсё, чаму не прыйшлі сёння алені. І калі Язэп, панюхаўшы відэльцы, сказаў: «Лясное лесам і пахне», яна спытала ціха, як сама ў сябе, але яе пачулі, бо ўсе раптам павярнулі галовы. «Дзе ўзялі?» За сталом ніхто не крануўся, як застылі. «Дзе ўзялі? Не буду есці, не зачаплю». Яна ўскочыла, адсунула лаўку і выбегла за стола. Маці дагнала яе ля печы. «Паскудніца, яна не будзе. Дзеля яе дзень і ноч стараюцца. Дзеля яе на ўсё, дзеля яе, а яна. А ну марш на печ. Я з табой пагавару, пачакай, хай чужы чалавек з хаты пойдзе. Вырасла, капрызы, не ўгадзілі ёй, не з таго боку падышлі, скажы ты. Я з табой, шчаня». «Не трэба, Верка, крык тут лішні. Яна ж не ведае, што Язэп купіў нам бычка. За сена вытаргаваў. А яна чорт ведае, што падумала. Расце нейкая далікатная. То ёй не так, тое ёй не гэтак. Ирка, доўга цябе будзем клікаць?» «Не зважай, Язэп, бывае». Ирцы раптам стала балюча, чагосьці шкада. Яна залезла на печ у куток і не стрымалася, заплакала. «Кінь хныкаць, нябітая!» – крычала на яе з-за стола мама. Пасля Ирка суцішылася і задумалася, чаму не прыйшлі алені. Супакоілася, заснула. «Нічога, пасля павячэрае, не зважай надта, сусед», – чула яна, як упрошваў Язэпа тата. Пасля яна пачула, як зашаптаў Язэп. «А шкуру ты, Андрэй, падлёт яе, сам ведаеш, усё бывае, а я ў вёсцы буду слухаць». «Язэп, праз цябе, Язэп, і ты ведаеш, чым гэта пахне. Адзін бы я, ніколі ў свеце, першы і апошні раз.
калі ж у хаце посніца, і то, каб не ты, ніколі б не зачапіў, першы і апошні. Ну, запеў. Хто іх лічыў пасля вайны? Бегаюць па лесе, і ўсё. А шкуру язэп зноў пачаў шаптаць. Ірка засынала. Яна чула, але не ведала, пра што гавораць. І назаўтра яе алені не прыйшлі. Не прыйшлі яны праз дзень. Ірка больш не магла чакаць. Балота прысыпана снегам. На снезе карыца ад сасны. Яе прынесла сюды збору ветрам. Дробнае жоўтае яловае шыллё, зялёны ў клубочак мох паўзун яго прыкаціла па шэрані. На кургані снег. Пад ім старая, сухая і пруткая балотная мятліца і хвошч. Яны вытыркаюцца, і па іх цяжка ісці на лыжах. Спатыкаешся, не памагаюць і кійкі. Баляць ногі. Ірка прыбегла са школы і, не распранаючыся, нават добра не пад'еўшы, схапіла ў сенечках лыжы. Як добра, што дома нікога не было. Бацька ў пушчы. Маці, мусіць, пайшла ў вёску. Ірка прабегла на лыжах усю пасеку, але нічога не знайшла. Учора ноччу валіў снег. Пазамятаў усё на свеце. Добра, што сёння хоць перастаў. Але ж зноў узяўся мароз. Там, дзе заходзіць сонца, чырвонае неба, і ўгары раз'ехаліся хмары. Яны цяжкія, густыя і цёмныя, і нізкія, за сосны чапляюцца. Холадна ў пальцы, настыла дрэва. Ірка часта бярэ кійкі пад паху і тады бяжыць па снезе, хукаючы ў рукі. Заінелі вейкі, не чуваць шчок, пякло, цяпер перастала. Добра, што яна надзела бацькаву старую вушанку, хоць не холадна ў вушы. Ірка часта спыняецца ля рэчкі, прыкладае да шчакі руку і крычыць на ўвесь лес. «Цяля! Цяля! Цяляты мае! Цяляты! Я!» Дражніцца з паліка рэха, глухое, далёкае. Ірка баіцца крычаць, яшчэ пачуе тата, але ціха. Нехта ля вёскі стукае сякерай, каркае ля стажка на калку варона. Дзяця над галавой стукае ў гнілую сасну, як у сухую шчапу. Ага, вунь ён, варочае галавой з боку на бок і дзяўбе, як усё адно цясляр высякае ў бярвяне пас. На высокім беразе, бывае, гудзе трактар, калі адтуль зойдзе вецер і зноў робіцца ціха. «Цяля! Цяля!» Ірка ідзе ля ракі, яна пойдзе аж туды, дзе старыя чорныя вольхі, падліпнікі. Не страх, калі і сцямнее. Яна ведала, што алені ходзяць да вады. Яна ўбачыць іх. Яна ведае яшчэ, што ў запаведніку іх няма, казаў тата. Не мог жа іх хто злавіць і заперці ў загарадку. А можа, яны маразамі сышлі ў густоўскія лясы? Але ж няўжо ім тут было блага? Чым далей ад дому, тым меней гілёў са сваімі чырвонымі грудкамі не пырхаюць з куста на куст. Затое пад зялёным ядлоў пад ядлоўцам, дзе сухая трава сівец, і ў лазовых кустах сляды зайцоў. Адзін з вялікімі лапамі гайсаў па балоце і згрызаў галоўкі сухой травы, з якіх на снег высыпалася насенне. Цямнелася. Ірцы хацелася плакаць. Хацелася вярнуцца дамоў. Яна доўга стаяла, пачынаючы мерзнуць. Падгіналіся разамлелыя ногі. Тады хацелася сесці. Марыў сон. І тады яна неяк знянацку убачыла аленяў. Глядзела на іх і не верыла. «Мае алені! Цяля! Цяля!» паклікала яна і хацела ўжо бегчы, але сумелася. Алені выйшлі з расцяробу, што вёў з пасекі ад высокага берага, і падаліся ўзлессем пад старыя вольхі. Іх было толькі трое. За бязрогай маці, відаць, бегла двое малых. Дзе ж рагаты? Ірка стаяла і доўга клікала яго, пасля апусцілася следам за імі. Яны ўбачылі яе і сталі ўцякаць. Яна тады зноў пачала іх клікаць. Яны выбеглі цяпер на балота
і пусціліся берагам ля ракі. Часам Ірцы здавалася, што яны спыніліся і чакаюць яе. Яна тады забывалася, што цяжка дыхаць бегучы, што баляць у каленях ногі, што трэба было адшпіліць ля шыі гузік. Ён вунь як душыць. І бегла, бегла. Ля кустоў трапіўся глыбокі снег, грузлі лыжы, правальваліся кійкі, аж недзе на той свет. Яна зноў узяла іх пад паху. Алені беглі адзін за адным, як і кожны вечар. Яе алені. Але дзе ж рагаты? Ён зараз выскачыць ім на пярымы, заверне і пагоніць назад у самы кут бярэзаўца, дзе стажок. Хутчэй бы ён выбег. Ірка не можа так спяшацца, задыхаецца. Цямнелася хутка, у небе запаліліся зоркі, нейкія дрыготкі і зялёныя. Алені ўжо зліваліся ў адну цёмную пляму, стаялі на адным месцы, як куст, пасля разбягаліся і зноў беглі адзін за адным. Тады Ірка зноў клікала. Яна баялася, каб не згубіць аленяў, бо згубіш – прапала. Яны збягуць у аўгустоўскія лясы. А можа, рагаты збег ужо туды, кінуўшы сваіх? Не, рагаты добры, ён не збяжыць. Ён вось зараз выскачыць іменно на пярымы. Толькі чым Ірка тады пакорміць яго? Ёй часам здавалася, што ён сам бяжыць наперадзе, уцякае ад яе. Яны тады спынялася і клікала яго. Моцна, на ўсе грудзі. Не. Іх было толькі трое. І яны вунь як блізка ад яе. Яна дагоніць, ёй бы толькі дагнаць, а там яна заверне іх сама ў бярэзавец. Але ж не слухаюць яны яе. Ірка хрыпла і не магла больш крычаць. Горка стала ў роце. Чамусьці неба пачало рабіцца зялёным. Гэта зоркі. Вунь ужо старыя вольхі. Гэта ж далёка ад дому, думае Ірка. Ірка пачула, як яе нешта душыць, сціскаючы горла. Пракляты гузік. Не адшпіліла. Ірка выпусціла кійкі і хацела зняць з галавы шапку, каб можна было адвязаць рагі ў хустцы. Але рукі не слухаліся. Падвярнула раптам пад грудзі і моцна стукнула ў галаву. Па полі бегалі зялёныя алені. Ірка, знямоглая, упала ў снег. Ноччу, калі ўжо ўзышоў вялізны месяц, Ірку знайшоў тата. Ён прыйшоў старыя вольхі па следзе, пазнаў лыжы. Ірка была жывая. Прынёсшы перад сабой дадому, ён доўга абціраў яе снегам. Усю ноч Ірка кідалася з прасоння. Гарачая, не падступіцца, клікала сваіх аленяў. Назаўтра раніцай Андрэй пабег у вёску, каб паехаць па доктара. У Іркі было запаленне лёгкіх.